Прывітанечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на нас у Ютубе і ў Інстаграме. Там кожны дзень шмат цікавага. Ну а цяпер мы пачынаем. 27 снежня ўлады нарэшце апублікавалі новую рэдакцыю Канстытуцыі. Але дзяржаўная прапаганда пачала рыхтаваць беларусаў да рэферэндума задоўга да таго. Почти 64% граждан хотят пойти на референдум. Вот эта цифра очень о многом говорит. И о гражданской позиции людей, и о возросшей политической активности, и о заинтересованности в будущем. Ідэя зразумелая. Усе на рэферэндум. Але калі падумаць, дык дацэнтка юрфака БДУ сцвярджае, што амаль 2/3 беларусаў гатовыя былі галасаваць за тое, чаго і ў вочы не бачылі. І яшчэ адна дэталь пра галасаванне па новай Канстытуцыі. Проявление заинтересованности в ее принятии – это как раз проявление патриотизма. То казала, што беларусы хочуць прыйсці на рэферэндум, а цяпер, што гатовыя прыняць новую Канстытуцыю. Але ж гэта не адно і тое ж. Вось што бывае, калі ты спрабуеш усіх упэўніць, што рэферэндум будзе сумленным, але ўжо сёння не сумняешся ў яго выніках. На ўсякі выпадак нагадаем спадарыні Шаўцовай. Сумленныя выбары – гэта калі людзі могуць прагаласаваць не толькі за, але і супраць. Ваенком Крываносаў, які раней раздаваў зарады энергіі і рашучасці калегам у пагонах, дабраўся да дзяцей. Перад калядамі палкоўнік прыехаў у школу-інтэрнат у Рагачове і падзёргаў воўка за хвост. Гэта не метафара. Гэта проста чалавек крынж, іначай тут і не скажаш. Выступіў перад дзецьмі і Александр Лукашенко. Гэта адбылося на каляднай ялінцы ў Палацы Рэспублікі. Благотворительная акция «Наши дети» связывает уже 2 поколения белорусов. Белорусов, которые растут и взрослеют на добрых и красивых историях, рассказанных на этой сцене нашими любимыми артистами. І ўсе мы ведаем гэтага артыста, які ўжо шмат гадоў расказвае гісторыі з гэтай сцэны. Толькі вось гісторыі гэтыя даўно састарэлі, але, мяркуючы па новай рэдакцыі Канстытуцыі, артыст разлічвае, што яшчэ пара пакаленняў беларусаў дакладна будзе іх слухаць. Як бы чыноўнікі не стараліся зрабіць выгляд, што ўсё ў беларускай эканоміцы цудоўна, усё роўна выпадкова прагаворваюцца. Напрыклад, чорт дзёрнуў дэпутата Валерыя Стральчонка запытацца ў міністра эканомікі пра закон аб іпатэцы. Закон об ипотеке был принят еще в 2008 году, но широко в нашей стране он так и не заработал. Как вы считаете, когда ипотека действительно заработает в Беларуси в полной мере? Спасибо. Сярэдняя стаўка па іпатэцы ў Беларусі каля 21%. Гэта, уласна, і ёсць адказ на пытанне, чаму яна за 13 гадоў так і не запрацавала. Але Александр Чарвякоў пачаў адказваць па-іншаму. Для того, чтобы работала ипотека, необходимо создать ряд условий, в том числе макроэкономических условий. В первую очередь, уровень инфляции. Во-вторых, должны быть соответствующий уровень доходности, доходов, финансового состояния организаций. Гэта ж трэба. 28 год Лукашенко валадарыць у Беларусі, а дагэтуль усяму перашкаджае ўзровень інфляцыі і фінансавы стан арганізацый. І паколькі сыходзіць ён нікуды не збіраецца, правільны адказ на пытанне дэпутата ніколі. Ніколі пры гэтай бяздарнай уладзе іпатэка ў Беларусі не запрацуе. Лукашенко, дарэчы, і сам часам забываецца, што ён кіруе краінай ужо амаль 30 гадоў. Днямі ён паабяцаў узнавіць Гомельскую вобласць.
Мы не можем загубить Гомельскую область, мы ее не загубим, это исключено. Даже если все вы откажетесь от этой идеи восстановить мощь этой гомельской земли, мы пойдем с другими людьми, но мы должны восстановить Гомельщину. Пойдзем з іншымі людзьмі, калі гэтыя ўсе адмовяцца, гэта ўжо нейкі іншы гранічны ўзровень крынжу. Хаця новага па вялікім рахунку нічога не прагучала, і зноў у Лукашэнкі народзец не той. Але ёсць да сказанага і яшчэ пара пытанняў. Першае. Хто разваліў Гомельскую вобласць так, што яе цяпер трэба ўзнаўляць? Другое. Што ўвесь гэты час рабілі ўлады? А ведаеце, здаецца, другое пытанне – гэта і ёсць адказ на першае. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды, а пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.